Беларусь і Кітай працягваюць пашыраць супрацоўніцтва. Адразу дзве афіцыйныя дэлегацыі з Паднябеснай наведалі Віцебскую вобласць. Прапановы па інвестыцыйным і гандлёва-эканамічным узаемадзеянні, у тым ліку ў сферы АПК, былі агучаны на сустрэчах кіраўніцтва рэгіёну і абласнога цэнтра з дэлегацыямі правінцыі Шаньдун і горада Харбін. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Высокі ўзровень партнёрства, менавіта так можна ахарактарызаваць адносіны Беларусі і Кітая. І гэта не проста прыгожыя словы. Сумесныя праекты набіраюць абароты, таму з прадстаўнікамі азіяцкай дзяржавы мясцовыя ўлады сустракаюцца рэгулярна. У Віцебскім аблвыканкаме госці з правінцыі Шаньдун. Спачатку выстава прэзентацыі прадпрыемстваў-экспарцёраў у сферы харчовай прамысловасці, потым перамовы. Пасля дэгустацыі беларускіх прысмакаў кіраўнік кітайскай дэлегацыі падкрэслівае, што мясцовая прадукцыя можа заняць годнае месца на паліцах крам Паднябеснай і прапануе умацаваць супрацоўніцтва ў гуманітарнай сферы. Адміністрацыя правінцыі гатова выдзяляць квоты на атрыманне стыпендый беларускім студэнтам, якія будуць навучацца ў Кітаі. Віцебскія ўлады ініцыятыву падтрымліваюць і агучваюць уласныя прапановы. На парадку сумеснае будаўніцтва малочна-таварных ферм, свінагадоўчых комплексаў і турыстычныя праекты. Аб'явіць 2018 годам турызму паміж Шаньдунам і Віцебскай вобласцю прапанаваў прэм'ер-міністр Беларусі. Наперадзе шмат працы, але агульная мова знойдзена, няхай і з дапамогай перакладчыка. У фінале сустрэчы падпісання афіцыйных дакументаў Камітэт эканомікі аблвыканкама і канцылярыя замежных спраў правінцыі Шаньдун збіраюцца пашыраць узаемадзеянне ў эканамічнай сферы, а універсітэт кітайскай медыцыны дамовіўся супрацоўнічаць з управленнем аховы здароўя Віцебскага аблвыканкама. Китайские лекарственные травы, изделия медицинского назначения, которые есть непосредственно в этой провинции, они тоже могут не только поставляться нам непосредственно в Витебскую область, но и производиться у нас центры для обучения, подготовка специалистов. То есть вариантов сотрудничества очень много, и одни из них это, конечно, направленные на оздоровление населения Витебской области, используя метод традиционной китайской медицины. Деловые контакты паміж Віцебскай вобласцю і правінцыяй Шаньдун пачаліся ў 2005-м. Узаемадзеянне ладзіцца і на ўзроўні гарадоў. Кітайскі Харбін і Віцебск сталі пабрацімамі 5 гадоў таму. Афіцыйныя дэлегацыі са сталіцы правінцыі Хэйлунцзян у горадзе над Звіной гасцююць рэгулярна. У экскурсійнай праграме верасня кандытарская фабрыка «Вітьба», лікёра-гарэлачны завод, Белвітуніфарм і Аршанскі льнокамбінат. Але ключавое – магчымасць сустрэцца з беларускімі партнёрамі. Нам, як гарадам-пабрацімам, трэба пачашчаць узаемныя візіты. Тады мы знойдзем магчымасці для ўзаемнага супрацоўніцтва ў многіх сферах. Гэты візіт стаў вельмі плённым. Мы дамовіліся супрацоўнічаць у галінах культуры, гандлю, турызму, адукацыі. Наперадзе шмат сумесных праектаў, якія мы збіраемся рэалізаваць як мага хутчэй. На прапанову наладзіць школьныя абмены паміж гарадамі старшыня Віцебскага гарвыканкама Віктор Нікалайкін адказвае згодай. Нездарма ў школах абласнога цэнтра актыўна вывучаюць кітайскую мову. У выніку насычаных перамоў бакі дамаўляюцца аб узаемных пастаўках малочнай прадукцыі і супрацоўніцтве ў ільняной галіне. Мы предложили, рассматриваем вопрос поставки обуви, молочной, мясной продукции. Рассматривали логистику, или это будет морской путь через Балтийское море, или это будет наш использовать аэропорт. Руководитель делегации из Харбина поднял вопрос в будущем нашего сотрудничества в фармацевтике. Их интересует вопрос вот именно совместных предприятий, производства как ветеринарных препаратов, так и лекарств. И я почувствовал со стороны наших китайских друзей, что они настроены на конкретные дела. Это радует. Новыя візіты адкрываюць дарогу для новых ідэй. Госці адзначылі, што сёння Кітай бачыць у Беларусі стратэгічнага партнёра. Таму ўрад Паднябеснай стварае льготныя умовы для ўзаемнага бізнесу, развіцця сумеснымі намаганнямі сучасных тэхналогій, прасоўвання навуковых і тэхнічных напрамкаў. Не упусціць падобную магчымасць гарадам-пабрацімам асабліва важна. Артур Смалякоў, Леонид Табола і Ян Пчэльнікаў. Навіны Віцебск.